вечар. Эх, хутчэй бы Топа прыйшоў. Вельмі хачу з ім пагуляць. Ой, О, прывітанне, Буслік. прывітанне. Пабеглі хутчэй, там такая горка лядовая. Хутка што трэба атрымліваецца. Не, цёмна ўжо на вуліцы. Няня Палінка будзе хвалявацца. Заўтра пакатаемся. Заўтра горка можа растаяць. Нічога, новая з'явіцца. Ну, як хочаш, я пабягу катацца. А можа, і мне хуценька збегаць? Не, вярнуся. Не хачу, каб няня Палінка хвалявалася. О, О, прывітанне, нянечка. А мяне Топа на горку клікаў, але я не пайшоў, таму што ты, не Палінка, не дазваляеш, калі мы ў такі час у двары гуляем. Прабач, я не зразумеў, што ты адказала? Я кажу, што Ой, Паліначка, што з табой? А, можа, ты з горкі звалілася і моцна пабілася? Гавары, чым табе дапамагчы? Ой, дзякуй, Буслік, але не трэба мне дапамагаць. А, можа, у цябе гудзак? Пакажы, я халоднае прыкладу. Вось, ой. Гэта ты так звалілася? Ой, Паліначка, цябе трэба да доктара завесці, хуценька. Не-не-не-не, ой. Буслік, апошні раз пытаюся, пойдзеш са мной катацца? Топа, ты паглядзі, што з Палінкай. Яна з гары звалілася. Ты не падала я ніадкуль. На нашай горцы яе не было. Палінка, ну расказвай, якую яшчэ горку ты знайшла? У мяне зуб. Малочны, ты не хвалюйся, ён выпадзе, а на яго месцы новенькі вырасце. І яшчэ зубная фея за зубок можа падарунак прынесці. На жаль, у мяне не малочны зуб. У дарослых іх не бывае. Ой. Няня Палінка, адкрый рот. Ага. Ага. Ой, вельмі Так, баліць. так, падымайце хутчэй да доктара. Да доктара Да хутчэй. доктара? Давай, Да давай. доктара? Не-не-не-не-не. Не-не-не, я хвіліначку, я забылася, што... Што забылася? Ты вазьмі і ідзі зноў. Я тут пасяджу. Палінка, адкладаць нельга. Бяжы хутчэй. Бяжы хутчэй. Давай, давай. Не-не-не-не, я тут трошачкі пачакаю. Ой-ой-ой, Буслік, глядзі, няня Палінка дрыжыць ад страху. Ды быць такога не можа. Наша Палінка нічога не баіцца. Ага, а да зубнога доктара не адважваецца ісці. Няня Палінка, ты баішся лячыць зубы? Нічога я не баюся, проста хвалююся. У. Ну чаго хвалявацца? Ой-ой. Доктар твой зуб пасвідруе так, Ой, і ўсё, ён перастане балець. не-не-не-не-не. Ці доктар проста возьме і раз вырве зуб. Топа! Ой, Няня Паліначка, ты не хвалюйся. Можа, доктар зробіць маленечкую дзірачку, выгане мікробаў, якія зараз кусаюць твой зуб, і ўсё, ты зноў будзеш здаровая. Я баюся. Чаго баішся? Мікробаў? Так, у іх вельмі вострыя зубы, і яны любяць кусаць і дзяцей, і дарослых. І зараз яны мяне кусаюць так, што трымацца немагчыма. Паліначка, цягнуць больш нельга. Яшчэ трошкі, і мікробы карыесы перакінуцца на суседнія зубы і пачнуць кусаць яшчэ мацней. І ты не зможаш ні піць, ні есці, таму што будзе вельмі балюча. Паліначка, і фатаграфавацца таксама не зможаш. Чаму? Таму што шчокі твае стануць быццам вялікія шары, а вачэй зусім не будзе бачна. А зубы ўсе вылецяць. Ой, Буслік, дзьмі на яе, дзьмі. Ой, бяззубая няня Палінка? Ды мяне дзеці пачнуць пужацца і блытаць з бабуляй Ягуляй. Быць такога не можа. І мы любім Паліначку прыгожай і здаровай. Так што бяжы, нянечка, бяжы да доктара і ратуй свае зубы. Пабягу. А? Ой, каленцы дрыжаць. Але няня Палінка не здаецца. Малайчына. Ідзі, ідзі, Мы ідзі. тут самі управімся. Ідзі, ідзі. Ідзі. Давай, давай. І мульцік пакажам, і ўсім калыханку праспяваем. Ідзі, ідзі. Давай, давай. Ну добра, дзякуй, пабягу. Ну, трымайся, Палінка, трымайся. Трымайся, трымайся. А! Фу, пайшла. Ніколі не думаў, што наша Палінка такая баяка. Я таксама не думаў. А зараз самы час мультфільм глядзець. Ага, глядзім. Так, і зусім-зусім не балюча было. Не балюча было. І твой зуб у поўным парадку. Мы вельмі рады за цябе, Паліначка. Дабранач. Усё, усё, усё. А зараз надышоў час нам з гледачамі добра-добра пачысціць зубкі. Каб усіх-усіх мікробаў павыганяць. А потым вельмі старанна памыць тварыкі. А і пасля можна адпраўляцца глядзець цікавыя сны. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.